Вы слухаете Трансусветное радио. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – 4 словы ў пацяшэнне. На ўспамін прыйшла гісторыя пра паспяховага юрыста і шчырага хрысціяніна 19 стагоддзя Гарацыя Спафарда. Ён быў жанаты, меў 5 дзяцей, сына і 4 дачкі. Усе свае грошы ён інвеставаў у нерухомасць на беразе возера Мічыган. Аднак чыкагскі пажар 1871 года знішчыў усё. Напярэдадні пажару памёр яго сын. У 1873 Гарацыя вырашыў жонку з дзецьмі адправіць у Еўропу на адпачынак, а сам застаўся дапамагаць Дуайту Мудзі з евангелізацыяй у Великабрытаніі. Планаваў праз некалькі дзён далучыцца да сям'і. 22 лістапада 1873 параход, на якім плыла яго сям'я, затануў. Да яго прыйшла тэлеграма ад жонкі, засталася адна. Ён адправіўся да яе. Мяркуюць, што на тым месцы, дзе здаралася трагедыя, нарадзіліся радкі вядомага гімна «Гэта добра для душы маёй». Вось яго словы. «Течет ли жизнь мирно, подобно реке, несусь ли на грозных волнах, во всякое время, вблизи, вдалеке, в твоих я покоюсь руках». Я прыгадваю гэту гісторыю, перачытваю словы гімна і думаю, а ці знайшлося б у маім сэрцы столькі веры? Цудоўна, але менавіта такія суцяшальныя словы нарадзіліся ва ўзраненым сэрцы. Павел у вершах, якія мы сёння прачытаем, суцяшае маладушных хрысціян, якія страцілі блізкіх і думалі, што з імі будзе. Турбаваліся пра сябе і думалі, што з намі будзе. А апостал не жадае, каб вернікі ў Фесалоніках перажывалі працяглую струху, але успомнілі пра хрысціянскія веру, надзею і любоў. Давайте разам прачытаем першае пасланне да фесалонікійцаў, 4 раздзел з 13 па 18 вершы. «Не хачу, браты, пакінуць вас у няведанні пра памерлых, каб вы не маркоціліся, як іншыя, што не маюць надзеі. Бо калі мы верым, што Ісус памёр і ўваскрэс, дык і памерлых у Ісусе Бог прывядзе з ім. Бо гэта кажам вам словам Гасподнім, што мы, жывыя, што засталіся да прышэсця Гасподняга, не папярэдзім памерлых. Бо сам Гасподзь пры абвяшчэнні, пры голасе арханёла і трубе Божай сыдзе з неба, і мёртвыя ў Хрысце уваскрэснуць раней. Потым мы, хто застанецца жывы, разам з імі узятыя будзем на воблакі на сустрэчу з Господам у паветры, і так вечна з Господам будзем. Дык вось, суцяшайце адно аднаго гэтымі словамі». У гэтым тэксце ёсць падстава, на якой Павел будаваў усё сваё жыццё і ўсё сваё багаслоўе. 3 простых, але такіх важных слова – вера, надзея і любоў. Нам вядома з Пісання, што вера – гэта ажыццяўленне чаканага і ўпэўненасць у нябачным. Надзея – якар бяспечны і моцны, а любоў – сукупнасць дасканаласці. У першым пасланні да Карынфянаў, кажучы пра вечнасць, Павел прыгадвае 3 гэтых каштоўных якасці. Размова пра жыццё і смерць і ў гэтым выпадку не абходзіцца без гэтых 3 пладоў хрысціянскага жыцця. Яны напаўняюць хрысціяніна і вылучаюць яго з ліку шматлікіх жыхароў планеты. У часы апостала казалі: «Надзея жыве для жывых, для памерлых надзеі няма». Чым можна запярэчыць уваскрэсеннем Хрыста? У часы Паўла на надмагільных камянях пісалі: «Мяне не было, я з'явіўся, мяне больш няма, мне абыякава». Христос спрабаваў перасцерагчы людзей ад такога мыслення, распавядаючы гісторыю пра багача і Лазара.
Мы жывем і паміраем, мы паміраем і жывем. Аднак сёння час не так ужо і адрозніваецца ад першага стагоддзя. Я быў на пахаваннях сваёй аднакласніцы, на могілках бачыў помнік са словамі «Был, трагічней не придумать слова, в нем безнадежность и тоска слились». Павел жа вучыў нас іншым думкам. Для мяне Христос – жыццё, а смерць – набыццё. Паводле логікі пісання і ў жыцці, і ў смерці ёсць сэнс. Калі мы ведаем абяцанне Бібліі, тады наша задача – суцяшаць маладушных, бо смерць не пакідае абыякавымі нікога. Калі памерла моя мама, сястру вельмі моцна хвалявала пытанне замагільнага жыцця. Калі памёр тата, сваякоў турбавалі пытанне жыцця чалавека да і пасля смерці. Часцей за ўсё людзі пакідаюць у баку такія тэмы, аднак яны застаюцца ў іх думках і сэрцах. Штосьці падобнае авалодала хрысціянамі ў Фесалоніках. Павел у гэтых вершах цікава, на мой погляд, апісвае смерць. Ён параўноўвае яе са сном. Знаёмая метафара. Могілкі, як вядома, месца цішыні і супакою. Чаму? Цела ў нерухомасці. Адпачынак ад усяго. Для хрысціянства смерць – гэта з'ява сапраўды часовая. Вось чаму для веруючага чалавека прышэсце Хрыста мае важнае значэнне. Яно абяцанне Бога. Для гэтай падзеі выкарыстоўваецца адмысловы багаслоўскі тэрмін «парусія» – з'яўленне утоенага бажаства, візіт персоны высокага рангу. Вось і Павел кажа фесаланікійцам і нам з вамі пра прышэсце сапраўднага цара. Трэба дадаць, што менавіта ў Фесалоніках Паўла вінавацілі ў тым, што ён выступаў супраць імператара Клаўдзія, уважаючы іншага за цара Іісуса. Дзеі 17:7. Калі прышэсце адбудзецца? Калі арханёл падасць сігнал. У рымскім войску пад гук трэцяй трубы Герольд, які стаяў справа ад камандзіра, тройчы пытаў салдат, ці гатовыя яны да бітвы, і вайскоўцы гучна і ўзбуджана крычалі «Мы гатовыя». Ці гатовыя мы? Падрыхтавацца нам цяпер, як і фесаланікійцам калісьці, дапамогуць 4 пазітыўныя ісціны да 4 падзей, злучаных з прышэсцем Хрыста. Першае – вяртанне. У 16 вершы мы чытаем «Сам Гасподзь сыдзе з неба». Верыць у Хрыста, яго жыццё, смерць, у воскрэсенне і не верыць у вяртанне немагчыма. Ён прыйдзе сам, прыйдзе за сваімі. З кім? Са сваімі. Другое – у воскрэсенне. 16 верш. «Мёртвыя ў Хрысце уваскрэснуць раней». Тыя, хто паверыў у яго пры жыцці, а потым памёр, будуць суправаджаць яго ў яго прышэсце. Суцяшэннем для фесаланікійцаў павінен быў служыць той факт, што памерлыя сустрэнуцца з Хрыстом раней за жывых. Так здарылася і на гары ператварэння. Маісей і Ілля размаўлялі з Ісусам пра сыход яго. Яны ведалі яго планы. Нездарма Бог называў сябе Богам Авраама, Ісака і Якова, таму што, як казаў Господ, Бог не ёсць Бог мёртвых, але Бог жывых, бо ў яго усе жывыя. Трэцяе – узяццё. 17 верш. «Жывыя, узятыя будзем», пісаў Павел. Складана цяпер казаць пра дэталі гэтай падзеі. Вернікам часоў Паўла неабходна было зразумець галоўнае – адбудзецца доўгачаканая сустрэча. Аднойчы і назаўжды памерлыя і жывыя сустрэнуцца. Вось чаму не трэба смуткаваць. І чацвёртае – уз'яднанне. 17 верш. «Заўсёды з Богам будзем». Гэта мара кожнага хрысціяніна. Сустрэцца з тым, каму маліўся, пра каго думаў, каму служыў і каму імкнуўся быць верным. Ключавое слова ў гэтай падзеі – назаўжды. Гэта будзе поўнае і пераможнае ўз'яднанне. Чаму Павел пісаў гэтыя радкі вернікам першага стагоддзя? Не, ён не хацеў задаволіць іхнюю цікаўнасць. Ён жадаў іх суцешыць. Толькі ісціна здольная на гэта. Таму апостал заклікае выкарыстоўваць ісціну на карысць іншых. Суцяшайце адно аднаго гэтымі словамі. 18 верш. Гэта 4 ісціны,
пра 4 падзеі: вяртанне, уваскрэсенне, узяццё, уз'яднанне. А галоўная ісціна нашай размовы – сапраўдны хрысціянін і ў жыцці, і ў смерці, у Хрысце. І гэты саюз ніхто не можа разбурыць. Течет ли жизнь мирно, подобно реке? Несусь ли на грозных волнах во всякое время, вблизи, вдалеке, в Твоих я покоюсь руках. Ты со мной, да, Господь, в Твоих я покоюсь руках. От сердца скажу, для меня жизнь Христос, и в нем мой всесильный оплот. Следы от греха, искушений и слез с меня Он с любовью сотрет. Ты со мной, да, Господь, в Твоих я покоюсь руках. Господь, Твоего я пришествия жду, принять мою душу, гряди, я знаю тогда, лишь вполне я найду покой у Тебя на груди. Ты со мной, да, Господь, в Твоих я покоюсь руках. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.